Галоўная падзея гэтага тыдня, а калі казаць пра пытанне еўрапейскай бяспекі, то і, напэўна, і ўсяго года гэта саміт НАТО ў Турцыі, які пачаўся сёння. Зразумела, што галоўныя пастановы будуць прынятыя заўтра. Але ўжо сёння, што вы можаце сказаць пра асноўныя пункты парадку дня і вашыя чаканні? Фармальна, думаю, на парадку дня тры галоўныя тэмы. Па-першае, гэта вайсковыя выдаткі. Еўрапейскія краіны хочуць паказаць, што за апошні год яны значна павялічылі абаронныя выдаткі. Па-другое, гаворка пойдзе пра абаронную прамысловасць, у тым ліку пра абаронную прамысловасць НАТО, якую неабходна ўмацоўваць. Па-трэцяе, будуць абмяркоўваць падтрымку ўкраіны. Гэта афіцыйны парадак дня, але, вядома, будзе і шмат нефармальных размоваў. Адна з найважнейшых нефармальных тэмаў, ці ўдасца трымаць Трампа пад кантролем, ці не зробіць ён нейкіх заяваў, якія могуць падарваць НАТО. Таму фармальна гаворка будзе ісці пра гэтыя тры тэмы, але насамрэч усе будуць найперш сачыць за Трампам, ці ўдасца ўтрымаць яго пад кантролем. Дональд Трамп, нягледзячы на прагнозы пра ягоную магчымую адсутнасць, усё ж такі прыехаў в Анкару. Сёння шмат гавораць пра тое, што галоўным палітычным пытаннем саміту станецца не толькі Расія ці Украіна, але і будучыня ролі Злучаных Штатаў у НАТО. Наколькі, на вашу думку, еўрапейскім саюзнікам удаецца захаваць давер і адзінства з адміністрацыяй Дональда Трампа? Чаго вы чакаеце ад пазіцыі ЗША па выніках гэтага саміту? З моманту вяртання Трампа да ўлады стала вельмі цяжка прагназаваць паводзіны Злучаных Штатаў. Напярэдадні саміту мы фактычна ўбачылі два абліччы Дональда Трампа, ці, калі хочаце, дзве Амерыкі. З аднаго боку з'явіўся праект выніковай дэкларацыі, у якім Злучаныя Штаты разам з усімі саюзнікамі з НАТО пацвярджаюць жалезную, непахісную гарантыю выканання артыкулу 5. Гэта азначае, што ў выпадку нападу на тэрыторыю НАТО будзе дадзены жорсткі адказ. Але з іншага боку мы ўбачылі туіт Дональда Трампа, у якім ён фактычна задаўся пытаннем, чаму ЗША мусяць і далей гэтак шмат укладаць у НАТО, калі альянс не падтрымлівае Амерыку ў пытанні Ірану. Таму цяпер галоўнае пытанне, якую з гэтых дзвюх Амерык мы ўбачым. Магчыма, Трамп ізноў зробіць вельмі жорсткія заявы, але не выключана і тое, што мы ўбачым адзінства. Wall Street Journal піша, што галоўная праблема НАТО цяпер ужо не ў тым, каб знайсці грошы на абарону, а ў тым, каб ператварыць гэтыя грошы ў рэальныя ўзбраенні, боепрыпасы і баяздольныя арміі. Наколькі вы згодныя з такой ацэнкаю? Што ёсць сёння галоўным слабым месцам еўрапейскай абароны? Фінансаванне, магчымасці абароннай прамысловасці ці недахоп вайскоўцаў? Так, я думаю, гэта сапраўды так. Найбольшая праблема цяпер ператварыць фінансавыя сродкі, якія еўрапейскія краіны ўсё больш вылучаюць на абарону, у рэальныя вайсковыя магчымасці. І гэта залежыць ад многіх фактараў. Перш за ўсё, пастаўкі вайсковай тэхнікі заўсёды займаюць шмат часу. Нельга проста пайсці ў супермаркет і купіць, напрыклад, знішчальнікі F-35. Акрамя таго, еўрапейская абаронная прамысловасць пакуль не здольная вырабіць усё неабходнае. Прамысловых магутнасцяў недастаткова, каб своечасова выканаць усе ўжо размешчаныя замовы. Таму на іх нарошчванне таксама патрэбны час. Але ёсць і яшчэ адна важная прычына. Еўрапейцы ў значнай ступені страцілі навыкі тэрытарыяльнай абароны. Шмат гадоў яны рыхтаваліся да іншых місіяў, аперацыяў за межамі тэрыторыі НАТО, міратворчых місіяў, кароткіх аперацый, як у Лівіі, або працяглых, як у Афганістане. Аднак для абароны сваёй тэрыторыі ад расейскага ўварвання патрэбныя зусім іншыя веды, навыкі і магчымасці. Іх аднаўленне таксама патрабуе часу. Таму гэта яшчэ адна прычына, чаму пераўтварэнне фінансавых сродкаў у рэальныя вайсковыя магчымасці адбываецца не адразу. Reuters паведамляе, што паводле праекту выніковай дэкларацыі саміту, ухваленага амбасадарамі НАТО ў мінулую пятніцу, саюзнікі маюць намер вылучыць Украіне 70 мільярдаў еўраў вайсковай дапамогі сёлета ў 2026 годзе і не меншую суму ў 2027. Украіна ўжо паказала, што характар сучаснай вайны імкліва змяняецца і ўсё большую ролю адыгрываюць беспілотнікі. Як вы чакаеце, ці зменяцца прыярытэты
прыярытэты вайсковай дапамогі, ці будзе НАТО рабіць стаўку найперш на развіццё беспілотных тэхналогіяў і сродкаў супрацьдзеяння ім, а не на традыцыйныя віды ўзбраенняў. За першыя 4 сёлетнія месяцы еўрапейскія краіны накіравалі ў краіне 1 мільярд 600 мільёнаў еўраў менавіта на беспілотнікі. Тады як за ўвесь 2022 год гэтая сума склала толькі 400 мільёнаў. Гэта значыць, што ўсяго за 4 месяцы на беспілотнікі было вылучана ў 4 разы больш сродкаў, чым за ўвесь першы год вайны. Аднак гэта не азначае, што традыцыйныя віды ўзбраення страцілі сваё значэнне. Такія сістэмы, як супрацьпаветраная абарона, батарэя Пэтрыят або боепрыпасы па-ранейшаму вельмі важныя. Таму еўрапейская падтрымка, як і падтрымка НАТО, будзе ўключаць як новыя магчымасці, звязаныя з беспілотнікамі, так і традыцыйнае ўзбраенне. На папярэднім саміце НАТО ў Гаазе адной з галоўных пастановаў сталася абавязанне саюзнікаў павялічыць выдаткі на абарону да 5% ВУП да 2035 года. Як вы мяркуеце, наколькі гэтая пастанова ўжо сёння робіць альянс мацнейшым? І ці можна казаць, што яна ўжо пачынае рэалізоўвацца на практыцы? Мы ўжо бачым, што выдаткі на абарону павялічыліся ва ўсіх дзяржавах-чальцах НАТО. Акрамя таго, шэраг краінаў, асабліва ва ўсходняй і паўночнай Еўропе, ужо маюць выразны план, як дазволіць ім выйсці на ўзровень 3,5% ВУП на абаронныя патрэбы. Гэта сведчыць пра рэальны прагрэс. Аднак унутры НАТО ўсё больш праяўляецца падзел паміж краінамі ўсходняй і паўночнай Еўропы і дзяржавамі паўднёвай, цэнтральнай і заходняй Еўропы. У Бельгіі, дзе мы цяпер, урад пакуль не готовы павялічыць выдаткі на абарону больш як на 2% ВУП. У доўгатэрміновай перспектыве гэта, відаць, прывядзе да таго, што адныя краіны НАТО стануць значна мацнейшымі ў вайсковым плане і будуць сапраўды гатовы адбіваць расійскую агрэсію, а іншыя змогуць значна менш укладацца ў калектыўную абарону. Таму можна сказаць, што частка краінаў НАТО сапраўды упэўнена рухаецца да ўзроўню 3,5% выдаткаў на абарону, але гэта пакуль далёка не агульная тэндэнцыя для ўсіх чальцоў альянсу. Але ж унутры НАТО ёсць вельмі розныя краіны. Адна рэч Нямецчына, Францыя ці Вялікая Брытанія з іх магутнай эканомікай і развітай абароннай прамысловасцю. І зусім іншыя невялікія краіны Балтыі, якія ўжо сёння гатовыя выдаткоўваць на абарону 5% ВУП, але аб'ектыўна маюць значна меншыя рэсурсы. Наколькі справядлівым і эфектыўным уважаецца адзіны крытэрый у 5% ВУП для ўсіх саюзнікаў? Сам па сабе гэты паказнік, вядома, не дае поўнай карціны, але ён ёсць добрым арыенцірам. Ён дазваляе параўноўваць краіны паміж сабой і бачыць, наколькі сур'ёзна яны ставяцца да павелічэння выдаткаў на абарону. Гэта дае таксама і магчымасць сказаць краінам, якія выдаткоўваюць недастаткова, чаго яны мусяць рабіць болей. Але, вядома, большыя выдаткі самі па сабе яшчэ не азначаюць лепшых вайсковых магчымасцяў. Напрыклад, ёсць краіны такія, як Славенія, якія займаюцца тым, што можна назваць абарончым адмываннем, калі ў вайсковы бюджэт уключаюцца выдаткі, якія насамрэч не маюць непасрэднага дачынення да абароны. Гэтыя сродкі мусяць ператварыцца ў рэальныя вайсковыя магчымасці. Апошнім часам усё часцей з'яўляюцца паведамленні і нават спекуляцыі пра тое, што Расія нібыта рыхтуе правакацыю з уводам абмежаванага кантынгенту сваіх войскаў на тэрыторыю Польшчы. Наколькі, на вашу думку, такі сцэнар увогуле магчымы? І якую рэакцыю НАТО варта чакаць з улікам 5-го пункту паўночна-атлантычнай дамовы? Чаго, на мой погляд, дакладна не варта чакаць да гэта маштабнага звычайнага нападу Расіі. Пакуль Расія завязла ва ўкраіне, у яе, на мою думку, няма магчымасцяў адначасова атакаваць яшчэ і Польшу. Аднак цалкам магчымыя гібридныя атакі. Гэта могуць быць беспілотнікі, якія парушаюць мяжу, дыверсіі супраць крытычнай інфраструктуры або кібератакі. Не выключаны і сцэнар, пра які апошнім часам усё часцей гавораць. Невялікая група расійскіх, магчыма, разам з беларускімі вайскоўцаў можа перайсці польскую мяжу, але іхнай мэтай будзе не захоп польскай тэрыторыі. Хутчэй за ўсё, пасля прагучаць тлумачэнне, што гэта адбылося выпадкова. Маўляў, памыліўся GPS-сігнал, або яны шукалі расійскіх вайскоўцаў, якія, маўляў, пацярпелі пры катастрофе верталёта. Расія заўсёды будзе сцвярджаць, што гэта было ненаўмысна. Расія імкнецца дзейнічаць так, каб не справакаваць адкрытай вайны. А НАТО, перш за ўсё, прызначаная для адказу на звычайную або ядравую агрэсію у адпаведнасці
адпаведнасці з артыкулам 5, а не на такія правакацыі. Таму альянсу складана вызначыць, як адзіным фронтам на іх рэагаваць. На мою думку, адказ мусіць быць вельмі жорсткім. Калі расійскія вайскоўцы з'явяцца на тэрыторыі Польшы, гэта можа азначаць яшчэ большую падтрымку Украіны, узмацненне санкцыяў супраць Расіі або дадатковае размяшчэнне войскаў на польска-беларускай мяжы. Але галоўнае, НАТО мусіць адзіна і вельмі выразна паказаць: вось мяжа, і мы не дазволім яе парушаць.